Усім удзельнікам канферэнцыі я жадаю добрага дня. Я, Ліс Марына, навуковы супрацоўнік аддзела рэдкіх кніг і рукапісаў Цэнтральнай навуковай бібліятэкі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Я прэзентую даклад, які называецца «Ядвігін Ша і яго творы» па матэрыялах фонду аддзела рэдкіх кніг і рукапісаў ЦНБ НАМ Беларусі. У фондзе Цэнтральнай навуковай бібліятэкі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі сярод велізарнай колькасці кніжных і рукапісных дакументаў захоўваецца і кніжная спадчына неардынарнага пісьменніка і чалавека Антона Лявіцкага. Антон Іванович Лявіцкі, больш вядомы дзякуючы свайму літаратурнаму псеўданіму як Ядвігін Ша, належыць да ліку тых беларускіх пісьменнікаў, якія стаялі ля вытокаў беларускай літаратурнай прозы, спрыялі яе развіццю. Ва ўступе да лекцыі, прысвечанай 5-му годкам з дня смерці Ядвігіна Ша, вядомы грамадскі палітычны і культурны дзеяч Антон Луцкевіч адзначыў, што кожны пісьменнік, кожны грамадскі дзеяч, кожны чалавек агулам – гэта прадукт сваёй эпохі. Мы, прыходзячы ў свет, прыносім з сабой багатую спадчыну ад мінулых пакаленняў, свядома ці несвядома убіраем у сваю душу акружаючую нас сучаснасць, сплаўляем усё гэта на горне нашай індывідуальнасці і сінтэз мінуўшчыны і сучаснасці, прапушчаны праз прызму нашага «я», пераказуем будучыні. Антон Луцкевіч характарызуе час, у якім жыў Ядвігін Ша, як эпоху глыбокага духоўнага крызісу, пералому ў настроях і ідэалогіі нашай шляхоцкай інтэлігенцыі. І зразумела, што тыя сацыяльна-палітычныя працэсы, што адбываліся ў другой палове 19 стагоддзя, безумоўна, не маглі не адбіцца на уласным светаўспрыманні Антона Лявіцкага, на фарміраванні яго як асобы, вызначылі і акрэслілі духоўную скіраванасць будучага пісьменніка. Ядвігін Ша нарадзіўся ў другой палове 19 стагоддзя у маёнтку Добасня, цяпер гэта вёска Добасна Кіроўскага раёна Магілёўскай вобласці, у сям'і небагатага шляхціца. Адносна яго дакладнага года нараджэння існуюць разныя звесткі. Так паэт, грамадска-палітычны дзеяч Хведар Ільяшевіч у сваім даследаванні, прысвечаным жыццю і літаратурнай творчасці пісьменніка, услед за класікам беларускай літаратуры Максімам Гарэцкім вызначае год народзінаў Ядвігіна Ша як 1866. Літаратуразнаўца і крытык Міхаіл Петуховіч схіляецца да 1869 года. Такая ж дата прыведзена і ў біябібліяграфічным слоўніку «Беларускія пісьменнікі». Пісьменнік і грамадскі дзеяч Ігнат Барчанін у сваёй хрэстаматыі новай беларускай літаратуры наогул жа звязвае дату нараджэння Ядвігіна Ша з 1870 годам. Мы ж будзем прытрымлівацца біяграфічных звестак, атрыманых з успамінаў дачкі пісьменніка Ванды Лявіцкай, беларускай літаратаркі, жонкі вядомага беларускага грамадска-палітычнага і культурнага дзеяча Язэпа Лёсіка, паводле якіх год нараджэння Ядвігіна Ша вызначаны як 1868. Гэта ж дата прысутнічае і ў сучасных энцыклапедычных выданнях. Неўзабаве сям'я Лявіцкіх перабралася ў сваё родавае гняздо, фальварак Карпілаўка, цяпер гэта вёска ў Лагойскім раёне Мінскай вобласці. Як сведчаць інфармацыйныя крыніцы, Карпілаўка ў 1832 годзе была куплена Францам Лявіцкім, дзедам Ядвігіна Ша, а недзе ў 80-х гадах 19 стагоддзя яе ўладальнікам стаў бацька пісьменніка. У Карпілаўцы прайшло дзяцінства Антона, там жа былі закладзены і начаткі ведаў, але для больш грунтоўнай падрыхтоўкі да выступлення ў гімназію бацькі аддалі яго на вучобу ў фальварак Люцынка, да дачкі класіка новай беларускай літаратуры Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча. Наогул, Люцынка была месцам, дзе не толькі нараджаліся шматлікія творы Дуніна Марцінкевіча, але і гасцёўні, дзе сустракаліся выдатныя дзеячы польскай і беларускай культуры, сярод якіх, напрыклад, былі Адам Міцкевіч, Уладзіслаў Сыракомля, Станіслаў Манюшка. Паводле ўспамінаў Антона Лявіцкага, акрамя яго, самага меншага, спасцігалі навуку яшчэ 5 дзяцей. Дзяцей вучылі розным навукам, а таксама расійскай, польскай, французскай мовам, музыцы. Часам сіламі выхаванцаў ладзіліся пастаноўкі паводле п'ес, спецыяльна напісаных Дунінам Марцінкевічам для той ці іншай даты. Антон Лявіцкі прыгадваў, як доўгімі восеньскімі вечарамі яны збіраліся разам і з цікавасцю слухалі аповеды аб роднай бацькаўшчыне. І, безумоўна, тая атмасфера, што панавала ў Люцынцы, не магла не пакінуць свой пазітыўны след у юначых душах. Далей была вучоба ў Мінскай гімназіі, ва ўніверсітэце ў Маскве,
дзе Левіцкі вучыўся на фармацэўта і там жа далучыўся да рэвалюцыйна настроенага студэнта, нават трапіў у знакамітую бутырскую турму. Знаходжанне ў Астрозе мела для яго вырашальнае значэнне, бо менавіта там, можа ўпершыню, Антон разам са студэнтамі-землякамі асабліва востра адчуў прыналежнасць да сваёй зямлі, да Беларусі. Гэта адбылося пасля канцэрта, арганізаванага арыштаванымі студэнтамі, на якім гучалі спевы на розных нацыянальных мовах і дзе не было чутно беларускай песні. Гэта вельмі ўразіла студэнтаў-беларусаў, болем адгукнулася ў іх душах. Таму, відаць, уже пасля канцэрта і прыгадалася ім даўняя беларуская песня, некалі пачутая, мабыць, ад няні, якая сагрэла і ўз'яднала іх, дала надзею. У сваіх успамінах Антон Левіцкі так апісвае гэтай падзеі. І вось бадай, ці не першы раз у грозных мурах, у цемрах закратаванай камеры пачулася, палілася сумная беларуская песня, з якой любоўю, пашанай услухоўваліся мы да малазнаных тады яшчэ мелодій. Пяялі са ўсім прыцішаным голасам, як бы баючыся, каб хто не падслухаў іх, каб з чужымі людзьмі не прыйшлося дзяліцца неспадзелкі знойдзеным дарагім скарбам. Там жа ў Бутырках быў закладзены і першы беларускі гурток моладзі ў Маскве, у якім Левіцкі браў дзейсны ўдзел. Акрамя таго, падчас няволення ён перакладаў на беларускую мову твор Усевалада Гаршына «Сігнал», які ў 1891 годзе быў надрукаваны сродкамі гуртка. Пасля зняволення, як піша дачка Антона Левіцкага, вярнуцца ва ўніверсітэт не давялося. Далі зразумець, лепш не клапаціцца. Антон Левіцкі вяртаецца на радзіму, уладкоўваецца на пасаду памочніка аптэкара ў Радашковічах, але неўзабаве па стане здароўя звальняецца. Некаторы час працуе загадчыкам крамы землеўласнікаў, стварае ўласную сям'ю. Ён часта сустракаецца з мясцовай інтэлігенцыяй, удзельнічае ў вечарынах, дзе дакламуе вершы Дуніна Марцінкевіча, Гушевіча і іншых. Там жа, у Радашковічах, піша п'есу «Злодзей», якая, па сведчанні дачкі, прайшла генеральную рэпетыцыю, але была забаронена і так і засталася ненадрукаванай, загінула ў рукапісе. Адмовіўшыся ад працы ў магазине, якая не прынесла ніякай карысці акрамя страт, у 1897 годзе Левіцкі разам з сям'ёй пераязджае ў свой фальварак у Карпілаўку, займаецца там літаратурнай працай і гаспадарчымі клопатамі, часам прыязджае ў Вільню. Недзе на пачатку 900-х гадоў адбылося знаёмства Ядвігі Ш. з Янкам Купалам, які стаў частым госцем у Карпілаўцы, цікавіўся кніжкамі з бібліятэкі гаспадара, якой, дарэчы сказаць, карысталіся ўсе суседзі. Купала, як успамінае дачка Ядвігі Ш., попросту заходзіў да нас, з татам вялі яны доўгія гутаркі, чыталі свае творы, спорылі. Таксама часам наведвалі Карпілаўку фалькларыст, кампазітар, выдавец Антон Грыневіч і драматург, тэатральны дзеяч Уладзіслаў Галубок. А ў хуткім часе надышоў і рэвалюцыйны 905 год. Антон Левіцкі не мог заставацца збоку ад тых падзей, што закранулі самыя разныя пласты грамадства. Як зазначае Хвёдар Ільяшевіч, рэвалюцыя гэта была ў гісторыі нашага адраджэнскага руху пераломным пунктам. Ад гэтага часу ручайкі і ручаёчкі, якімі развіваўся беларускі рух, зліліся ў адну сацыяльна-нацыянальную раку. Паўстае патрэба беларускай прэсы, якая бярэ ад гэтага свой пачатак. Менавіта тады, у 1906 годзе, на старонках газеты «Наша доля» з'яўляецца і першы друкаваны твор Антона Левіцкага на беларускай мове, змешчаны пад псеўданімам Ядвігі Ш. «Апавяданне «Суд». Па закрыцці «Нашай долі» Левіцкі супрацоўнічае з прыйшоўшай на змену ёй газетай «Наша Ніва», на старонках якой, пачынаючы з 1909 года, актыўна друкуе свае апавяданні, вершы, публіцыстыку, у тым ліку і лісты з дарогі, вынік яго вандроўкі пехатой ад Вільні да ўласнага дома ў Карпілаўцы. Творы Ядвігі Ш. выходзяць і асобнымі кніжкамі. Апынуўшыся ў 1914 годзе ў Мінску, Левіцкі ўладкоўваецца тэхнічным рэдактарам у часопіс сельскагаспадарчай тэматыкі дэмакратычнага накірунку «Саха». Працуе ў часопісе для дзяцей і моладзі «Лучынка». Таксама вядома аб актыўнай грамадзянскай пазіцыі Ядвігі Ш., асабліва ў перыяд 14-17 гадоў. У гэты непросты час ён уключаецца ў работу па дапамозе бежанцам, прымае ўдзел у арганізацыі беларускага таварыства помачы ахвярам вайны. Па некаторых звестках пэўны час быў яго старшынёй. Акрамя таго, Антон Левіцкі удзельнічае ў сходах, мітынгах, з'ездах, выступае з прамовамі, уваходзіць як сябра ў склад Рады Беларускай Народнай Рэспублікі.
Аднак пагаршэнне стану здароўя выклікала зніжэнне яго актыўнасці як у дачыненні да беларускай грамадскай працы, так і да літаратурнай дзейнасці. Пасля даволі працяглага знаходжання ў мінскім шпіталі Лявіцкі вяртаецца ў Карпілаўку, працуе над раманам «Золата», які друкуецца з лютага па чэрвень 1920 года ў Мінску ў газеце «Беларусь». На жаль, раман так і не быў скончаны. Трэба падкрэсліць, што літаратуразнаўцы лічаць Ядвігіна Ша першастваральнікам жанра беларускага рамана. Прыехаўшы ў Вільню ў восень 1920 года, Антон Лявіцкі застанецца там да апошніх дзён свайго жыцця. Яго зямны шлях скончыўся на ложку віленскага шпіталя 24 лютага, па іншых звестках 23 лютага 1922 года. Літаратурная спадчына Ядвігіна Ша, на думку даследчыкаў, з'ява ў беларускай літаратуры даволі арыгінальная і цікавая, але не ў меншай ступені і складаная. Яна увабрала літаратурныя творы самых розных жанраў, ад паэтычных да прозы, якая складаецца з апавяданняў, у тым ліку і гумарыстычных, навел і нават рамана, новай на той час літаратурнай формы, а таксама разнастайнай публіцыстыкі. У фондзе Цэнтральнай навуковай бібліятэкі НАН Беларусі захоўваюцца творы пісьменніка, якія ў свой час былі выдадзены як самастойнымі кніжкамі, так і надрукаваныя на старонках перыёдыкі. Мы ж засяродзім сваю ўвагу толькі на кніжных выданнях. Іх у фондзе бібліятэкі налічваецца 30, з іх 17 захоўваюцца ў аддзеле рэдкіх кніг і рукапісаў. Храналагічныя межы гэтых выданняў ахопліваюць перыяд 1910-2000 гадоў. З гэтага вынікае, што сюды трапілі як прыжыццёвыя выданні пісьменніка, так і тыя, што выйшлі з друку ўжо пасля яго смерці, у тым ліку і сучасныя, што сведчыць пра нестрачаную цікавасць да творчасці Ядвігіна Ша. З прычыны абмежаванасці ў часе звернемся толькі да прыжыццёвых выданняў Ядвігіна Ша з фонду аддзела рэдкіх кніг і рукапісаў, якія выйшлі з друку ў выдавецтвах Вільні. З больш поўным аглядам друкаванай спадчыны Ядвігіна Ша можна будзе азнаёміцца ў надрукаваных матэрыялах канферэнцыі. Так, самая ранняя кніжка з фонду бібліятэкі пад назвай «Бярозка», датаваная 1912 годам, выйшла ў Вільні ў друкарні «Прамень». Яна уяўляе сабой невялікі зборнік у шэрай вокладцы фарматам 17 на 13 см, які складаецца з 12 апавяданняў, што размешчаны на 32 старонках. Эпіграфам да зборніка былі ўзяты радкі з вядомага верша Янкі Лучыны «Роднай старонцы». На адвароце тытульнага аркуша пазначана «Выданне нашай Нівы» коштам ТГ. Сярод уладальніцкіх адзнакаў, акрамя штампа бібліятэкі Акадэміі навук БССР, прысутнічаюць штамп бібліятэкі Беларускага студэнцкага саюза з прастаўленым ад рукі нумарам 59. Печатка гэтай самай арганізацыі з надпісам па кругу «Беларускі студэнцкі саюз у Вільні» з выявай пагоні ў цэнтры, а таксама штампы віленскай кнігарні «Пагоня» і рэспубліканскай кніжнай крамы падпісных выданняў. Дзякуючы гэтым адзнакам можна прасачыць так званы жыццёвы шлях дадзенага экзэмпляра. Зборнік пад той жа назвай з невялікімі зменамі ў змесце, замена двух апавяданняў, быў надрукаваны і ў 23 годзе у беларускім аддзеле віленскага выдавецтва Барыса Клецкіна, ужо пасля смерці пісьменніка. Кніжка была таксама апранута ў сціплую вокладку, традыцыйную для таго часу. На адвароце тытульнага аркуша змяшчалася выдавецкая марка прамавугольнай формы з выявай сейбіта і надпісам «Віленскае беларускае выдавецтва Б.А. Клецкіна». Як сведчыць уладальніцкі аўтограф, у фонд аддзела рэдкіх кніг і рукапісаў гэта кніга трапіла з кнігазбору нашай вядомай паэткі Ларысы Геніш, хутчэй за ўсё разам з яе ўласным архівам. У 1914 годам пазначана віленскае выданне зборніка апавяданняў «Васількі», які выйшаў з друкарні вядомага выдаўца Марціна Кухты. Асобнік з фонду аддзела прайшоў невялікую рэстаўрацыю, набыўшы цвёрды бібліятэчны пераплёт з захаваннем верхняй часткі першапачатковай вокладкі. Ніякіх уладальніцкіх адзнак, акрамя штампа акадэмічнай бібліятэкі, ён не мае. Да 1914 года выдання належыць і пераклад на беларускую мову апавядання Всевалада Гаршына «Сігнал», якое таксама з'явілася ў Вільні ў друкарні Марціна Кухты. Гэта, як пазначана на тытуле, выданне другое, перагледжанае, пераложана з малымі пераменамі. Першае выданне, як уже адзначалася, было ажыццёўлена ў Маскве ў 1891 годзе. Разгляданы асобнік захоўваецца ў кнігазборы вядомага пісьменніка і навукоўца Петра Фёдоровича Глебкі і мае яго экслібрыс.
Сярод апошніх прыжыццёвых выданняў Ядвігі Ш з фонду аддзела рэдкіх кніг і рукапісаў трэба адзначыць яго ўспаміны, выдадзеныя ў Вільні ў 1921 годзе. Кніжка выйшла з друкарні «Друк» і была надрукавана лацінкай. На захаваным пасля рэстаўрацыі фрагменце вокладкі пазначана «Выданне краёвай сувязі». Краёвая сувязь – гэта беларуская паланафільская арганізацыя, што дзейнічала на працягу 1921-1922 гадоў на тэрыторыі сярэдняй Літвы і мела ўласны друкаваны орган газету «Еднасць», якая выдавалася лацінкай. Фактычным яе рэдактарам быў Ядвігі Ш. Асобнік успамінаў утрымлівае штамп бібліятэкі Акадэміі навук і дублетнага фонду ўрадавай бібліятэкі. Як бачым, літаратурная творчасць Ядвігі Ш вызначаецца сваёй разнастайнасцю і адметнасцю. На думку даследчыкаў, яна, у залежнасці ад пройдзенага ім жыццёвага шляху, стаіць у нашай літаратуры на пераходзе ад народніцкай да нашаніўскай пары. У гэтым хаваецца і прычына некаторай духоўнай неаднароднасці яго створаў. Але заслугі Ядвігі Ш, па словах Антона Луцкевіча, у тым, што ён здолеў улавіць біццё сэрца народа і ў яркіх вобразаў пераказаць голас народа. А робіць гэта так добра, што не чуецца ў яго фальшывых нотак ані ненатуральнасці. У гэтым мера мастацтва Ядвігі Ш. З гэтага вынікае і тая свежасць апавядання, і шчырасць пачуцця, і лёгкасць формы, і багацце мовы, чым так цэнны творы гэтага сапраўды ж першага, калі не па вартасці, дык храналагічна беларускага пісьменніка-празаіка. І пры ўсёй туманнасці сваёй ідэалогіі Ядвігі Ш заўсёды будзе займаць у беларускай літаратуры адно з пачэсных месцаў, як мастак слова, які здолеў адчуць і выявіць у прозе дух беларускага народа і беларускай прыроды. Дзякуй за ўвагу.